18 траўня адбудзецца першы тур прэзідэнцкіх выбараў у Польшчы. Гэты выпуск дапаможа зразумець усё, што трэба ведаць пра гэтыя выбары і базава пра польскую палітыку. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і гэта выпуск, які вы можете даслаць сябрам і сяброўкам, якія яшчэ нічога ці амаль нічога не ведаюць пра польскую палітыку, але вельмі хочуць, бо хутка выбары, трэба разбірацца. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Пачнем з відавочнага пытання. Окей, хутка будзе новы прэзідэнт. А хто прэзідэнт зараз? Як яго завуць? І уяві сабе, я ведаю адказ на гэтае пытанне. Прэзідэнтам ужо 10 гадоў з'яўляецца Анджэй Дуда, малады палітык з Кракава, які звязаны з правам і справядлівасцю. І 6 жніўня гэтага года ягоная кадэнцыя скончыцца. І мы пачнем жыць з новым прэзідэнтам. Окей. Ці прэзідэнткай. Ці прэзідэнткай. Ты сказаў пра права і справядлівасць, мы гэта пакуль што пакінем і распавядзем падрабязней пазней. Распавядзі увогуле пра паўнамоцтва прэзідэнта. Наколькі гэта сапраўды важны чалавек? Бо тут ёсць яшчэ прэм'ер, мы ўвогуле ведаем, што ў еўрапейскіх краінах быццам бы прэм'еры часам важней за прэзідэнта. Як гэта ў Польшчы? Ну, я думаю, што тыя гледачы, якія глядзяць наш падкаст не першы раз і уважліва глядзяць, ведаюць, што я шмат разоў паўтараў, што Польшча гэта не прэзідэнцкая рэспубліка. І сапраўды, Польшча гэта парламенцкая рэспубліка перадусім. У прэзідэнта паўнамоцтваў не так шмат, але яны сапраўды вельмі важныя ўсё ж такі. І перадусім, улада прэзідэнта яна негатыўная. То бок прэзідэнт можа штосьці не падпісаць, налажыць вета ці скіраваць закон у Канстытуцыйны трыбунал. Прэзідэнт гэта такая цёмная старана прэм'ера. Не, насамрэч проста прэзідэнта ў польскай палітычнай сістэме можна назваць вялікім тормазам. Так, то бок ён можа нешта не падпісаць і праз што рэформы проста супыняцца і насамрэч без згоды прэзідэнта ўрад не так шмат можа зрабіць. Таму паміж імі адбываецца працэс, які называецца кохабітацыя. Так, то бок суіснаванне прэзідэнта і прэм'ера. У той момант, калі прэзідэнт і прэм'ер паходзяць з адной той жа партыі, ну, ці прынамсі з аднаго і таго ж палітычнага блоку, то у такім выпадку гэтая супраца адбываецца больш плынна. Але перыядычна, як вось зараз, здараецца так, што прэзідэнт і прэм'ер, яны знаходзяцца на розных палюсах ідэалагічных. І ў такім выпадку пачынае іскрыць. Окей, мы ўжо сказалі, што прэм'ер больш важны, прэзідэнт менш, але ўсё ж такі менавіта прэзідэнта абіраюць полькі і палякі, і менавіта прэзідэнт жыве ў прэзідэнцкім палацу. Можна яшчэ некалькі такіх адрозненняў, то бок прэм'ера, як выбіраецца прэм'ер? Калі выбіраем новы Сейм, збіраецца новая парламенцкая большасць, яна высоўвае сваю кандыдатуру і Сейм галасуе. Прэм'ер потым збірае яшчэ ўрад. Так. Окей. Дзе жыве прэзідэнт? Бо ў гэтым ён таксама вельмі адрозніваецца ад прэм'ера і іншых палітыкаў, бо ў яго нейкія асаблівыя лакшэрі апартаменты. Ну, так, у прэзідэнта ёсць некалькі рэзідэнцый. Ну, галоўнае з іх, это, канечне ж, прэзідэнцкі палац на кракаўскім прадмесці, які, я думаю, амаль што кожны з нашых гледачоў, прынамсі, адзін раз у жыцці бачыў. Таксама ёсць другі палац у Варшаве, гэта палац Бельведэр. Акрамя таго, у прэзідэнта ёсць яшчэ некалькі розных рэзідэнцый, разбросаных па ўсёй Польшчы, ну, сярод якіх варта выдзеліць перадусім прэзідэнцкі комплекс, які знаходзіцца на Хельскім паўвостраве. Вось, гэта вялікая летняя рэзідэнцыя, якая знаходзіцца ў мясцовасці Юрата. І давай яшчэ раз зафіксуем. Я правильно понимаю, што ёсць абавязак прям жыць у гэтым палацу? То бок прэзідэнт не можа застацца ў сваёй аднапакаёўцы, кавалерцы, там, не ведаю, на Макотаве. Не, ну, тэарэтычна, канешне, усё магчыма. Ось, адзінае, што трэба разумець, што з пункту гледжання бяспекі галавы дзяржавы гэта амаль што ўсё ж такі немагчыма. Так, адзінае, што няма абавязку жыць у нейкім канкрэтным палацы. І, напрыклад, бывалі розныя сітуацыі. Ну, перадусім, варта памятаць пра Браніслава Камароўскага, які пачаў быць прэзідэнтам пасля Леха Качынскага, які трагічна загінуў у Смаленску. Браніслав Камароўскі ў той час вырашыў, што ён не будзе жыць у палацы прэзідэнцкім на кракаўскім прадмесці і жыў у Бельведэры. 1 чэрвеня будзе другі тур прэзідэнцкіх выбараў, у які ўсё вырашыцца. Ці правільна я разумею, што ўжо 2 чэрвеня будзе новы прэзідэнт, а Дуда пойдзе на пенсію? Ці пазней? Як гэта адбываецца? Так, 1 чэрвеня будзе другі тур, і прыкладна
апоўдні 2 чэрвеня мы пазнаем ужо канчатковыя вынікі галасавання. Але кадэнцыя дзейнага прэзідэнта, то бок Анджэя Дуды, будзе доўжыцца да 6 жніўня. Менавіта ў гэты дзень 5 гадоў таму ён прынёс прысягу. Так, Інаўгурацыя была. То бок. так была інаўгурацыя. Дзе набыць кнігі на беларускай мове ў Варшаве? Яшчэ і недалёка ад цэнтра. Канешне, размова пра кнігарню «Кнігаўка» ад выдавецтва Янушкевіч. Кнігарня знаходзіцца недалёка ад прыпынку трамвая «Порт Пражскі». Ад метро Ратуш-Арсенал усяго 15 хвілін трамваем і пешшу. Адрас – вуліца Каўпотаўскага, 4. А цяпер рэкамендацыя, што набыць у кнігарні сярод польскіх аўтараў і аўтарак. Пісьменніца Ціна Азевіч і мастачка Александра Заюнт стварылі клёвую кнігу з ілюстрацыямі пра пачуцці. Яна так і называецца «Што робіць пачуцці» і базава створана для дзяцей. Але яна дакладна дапаможа і дарослым бліжэй пазнаёміцца са сваімі пачуццямі. У водгуках чытачы і чытачкі дзеляцца сваім захапленнем ад кнігі, дзе пра кожнае пачуцце распавядаецца адным сказам і адной ілюстрацыяй. Гэта кніга, якую можна выкарыстаць як нагоду паразмаўляць пра розныя пачуцці з дзецьмі, наўпрост у сям'і сярод дарослых, з сябрамі ці каханымі. Спецыяльна для вас зніжка ў 15% на гэтую і іншыя кнігі выдавецтва Янушкевіч. Прамакод зроблена 7. Спасылка ў апісанні пад гэтым відэа. Пераходзім ад Дуды і такого сферычнага прэзідэнта да выбараў. Яшчэ раз зафіксуем, калі яны адбудуцца. Першы тур адбудзецца 18 траўня і другі тур 2 тыдні пазней, то бок 1 чэрвеня. А крыху распавядзі, навошта мы ўвогуле кажам пра другі тур? Чаму нельга выбраць прэзідэнта за адзін тур? Ну, сёння у нас такія пытанні польская палітыка для самых маленькіх. Так? Тэарэтычна, канешне ж, усё магчыма і можа быць нават толькі адзін тур выбараў. Але такое ў Польшчы здаралася толькі аднойчы у 2000 годзе, калі Александр Кваснеўскі перамог ужо ў першым туры. Звычайна ж адбываецца і другі тур, бо трэба набраць 50% галасоў. У польскай палітычнай сістэме, дзе ёсць вялікі падзел на розныя партыі і палітычныя рухі, то гэта проста амаль што немагчыма. Крыху дзіўнае пытанне, магчыма, але У нас сёння толькі я дзіўныя калі яго пытанні. фармуляваў, я сам не да канца ведаў адказ. Калі ў другім туры ні адзін кандыдат не набірае 50%, ці такое немагчыма? Ці можна ўвогуле ў другім туры галасаваць умоўна супраць усіх? Не, вось якраз такі ў польскай палітычнай сістэме, у польскіх выбарах няма ўвогуле такой рубрыкі, як супраць усіх. Вось, то бок у цябе, у другім туры, калі атрымоўваеш карту для галасавання, там ёсць толькі дзве пазіцыі, 2 кандыдатаў, і гэта ўсё. То бок, фактычна, гэта проста немагчыма. Ці можа адбыцца так, што вынікі выбараў не прызнаюць? Давайте, гэта добрае пытанне, і, дарэчы, у дадзены момант ёсць розныя галасы наконт таго, што будзе адбывацца пасля другога тура прэзідэнцкіх выбараў. Мы, канечне, з вамі будзем пільна за гэтым сачыць, ось таму не забывайце глядзець нас. Падпісвайцеся і ставце падабайкі, калі ласка. Так, вось у дадзены момант затрымайце відэа, паставце падабаечку. Вось, калі не падпісаны, абавязкова падпішыцеся ці разашліце гэты відос усім сваім знаёмым і сябрам. Хай яны таксама падпішуцца. Пяці сябрам. Каб былі больш Лепш выгадныя 10. зніжкі ў бедронцы. Канчаткова вынікі не толькі прэзідэнцкіх, але і ўсіх выбараў Польшчы мусіць зацвердзіць Верхоўны суд. І у дадзены момант ёсць вялікае пытанне, што будзе адбывацца пасля гэтых выбараў. Бо права і справядлівасць падчас 8 гадоў свайго кіравання шмат што пазмяняла ў судовай сістэме Польшчы. У выніку склалася так, што фактычна ў Польшчы паралельна існуюць дзве сістэмы: пісоўская і антыпісоўская. Ось, і тут праходзіць такая лінія падзелу у Польшчы. Тэарэтычна можна ўявіць сабе сітуацыю, што ў выніку, калі вынік выбараў будзе вельмі збліжаны, то бок, напрыклад, адзін з кандыдатаў набярэ 50% і 0,3, а іншы 49% і 0,7, то бок розніца будзе вельмі невялікая, то можа здарыцца так, што Верхоўны суд пойдуць нейкія скаргі, напрыклад, ад выбаршчыкаў кандыдата, які умоўна прайграў. Так? І ў гэтым выніку, напрыклад, Верхоўны суд можа сцвердзіць, што выбары не адбыліся, што яны уневажніць выбары, скажам так. Так? Вось. І што ў гэтым выпадку здарыцца? Гэта будзе, скажам так, вялікі палітычны крызіс. Ось, мы будзем за гэтым сачыць дакладна. Паглядзім. Хто можа галасаваць? Ці патрэбнае грамадзянства абавязкова, ці можна вось з картай пабыту схадзіць што? Розныя пытанні бываюць.
Не, ну сёння у нас пытанне насамрэч як у квізе нейкім. Канешне ж, в адказ відавочна, галасаваць на прэзідэнцкіх выбарах у Польшчы могуць толькі польскія грамадзяне, якія маюць больш за 18 гадоў і не пазбаўленыя выбарчых правоў. Ну, то бок, але я магу атрымаць грамадзянства і потым галасаваць. Ну, конечно. Окей. Ці можна неяк паўдзельнічаць, калі ты не грамадзянін? Не ведаю, быць назіральнікам, напрыклад. Не. Ці Ну, прыйсці ў штаб? скажем так, прийти ў штаб, магчыма, калі гаворка пра валантэрства, то магчыма і можна, бо тут, скажем так, ну, ты не ўмешваешся ў палітыку, ты можаш там, не ведаю, разносіць сцяжочки, там раскладваць ці улёткі просто так. Тут, скажем так, я такіх абмежаванняў не бачу. Вось. Але здаецца, што гэта ўсё, што ты можаш зрабіць, калі ты не грамадзянін. Можаш прийти на маніфестацыю, пахлопаць ладошкі. Хто можа стаць прэзідэнтам? Якія патрабаванні? Ну, трэба мець больш за 35 гадоў. Не абавязкова трэба быць народжаным у Польшчы, так? Тут адсылачка да маёй памылачкі, якую я дазволіў сабе зрабіць некалькі выпускаў таму. Напрыклад, Адріан Занберг, так, ён нарадзіўся ў Даніі. Так, то есть, таму яго называюць вікінгам часам. Гэта кандыдат ад партыі «Разам», які Кандыдат ад зараз партыі «Разам». кандыдуецца. Так, які вось зараз балатуецца на пасаду прэзідэнта. Окей, то бок, калі вы маеце польскае грамадзянства, але не нарадзіліся ў Польшчы, шансы ёсць. Шансы ёсць, так, адзінае, што, ну, так, трэба абавязкова сабраць 100 000 подпісаў, вось, але, як паказвае практыка падчас гэтых выбараў, гэта не так уж і складана, бо ажно 13 чалавек здолелі назбіраць. Ну, і, насамрэч, гэта, у прынцыпе, то ўсё. Окей, на колькі гадоў абіраецца прэзідэнт? На 5 гадоў. Окей, ці ёсць абмежаванні па тэрмінах? 2 тэрміны. Ага, таму Анджэй Дуда і сходзіць. Таму мы развітваемся з Анджэем Дудай. Цяпер пераходзім да кандыдатаў. Мы ўжо сказалі, што іх шмат. Колькі іх увогуле было? Я ведаю, што іх падавалася нават больш за 2 ці 3 дзесяткі. Падавалася 27 ці 8 чалавек, неяк так, я магу тут памыляцца. Вось, у выніку свае подпісы падалі 17 чалавек. Вось, кандыдатуру 4 з іх панствовая камісія выборча, то бок выбаркам, так. ЦВК, так, не прыняў, так, бо забракавалі подпісы. Вось, у выніку мы маем 13 кандыдатаў, але гэта і так рэкорд. Усіх пералічваць мы дакладна не будзем. Нема сэнсу. Давай галоўных. Вось можам, аля, слева направо, ці справа налево, як табе захочацца. Я так разумею, што 5 ці 6 галоўных кандыдатаў. Ну, можна умоўна выдзеліць 6. Нават у адным там з апошніх выпускаў я сказаў, там великая шасцёрка. Ось, ну, прыкладна так яно і ёсць. Ну і пачнем з лідара апытанняў. Так, то бок гэта Рафал Часкоўскі, кандыдат ад партыі Дональда Туска, то бок ад грамадзянскай кааліцыі. Гэта Карл Наўроцкі, обывательскі, то бок нібыта незалежны кандыдат, які ідзе на выбары з падтрымкай права і справядлівасці. Гэта Славамір Мэнсон, гэта палітык, адзін з 2 лідараў партыі «Канфедэрацыя». Гэта Шымон Галоўня, у дадзены момант другая асоба ў польскай дзяржаве, знаёмы нашага зубра Макса. Вось. Ён лідар партыі «Польшча 2050», якая ўваходзіць у склад кааліцыі «Трэці шлях», «Трэця дрога». Гэта Адріан Занберг, это палітык ад партыі «Разам», і Магдалена Біет, палітычка ад партыі «Нова левіца». Давай крыху дадзім кантэксту, што «Трэці шлях», «Нова левіца» і кааліцыя «Абывателька» зараз кіруюць Польшчай. Так, гэтыя 3 блокі, яны ўваходзяць у кіруючую Польшчай кааліцыю. Ну і тэхнічна ПіС, права і справядлівасць і канфедэрацыя — гэта кансерватыўныя правыя партыі, якія зараз у апазіцыі. Якія зараз у апазіцыі. Таксама ў апазіцыі знаходзіцца партыя «Разам». Ну так, злева. Гэта левыя. З левага флангу, так. Ці было такое ў гісторыі Польшчы, што перамагаў кандыдат без партыі? Ну, насамрэч, увогуле, па польскай канстытуцыі прэзідэнт не можа быць членам нейкай партыі. Вось, то бок яны ўсе ідуць з падтрымкай нейкай партыі, звычайна, часцей за ўсё, так? Але яны выходзяць са складу партыі і становяцца нібыта беспартыйным прэзідэнтам. Але мы то ўсё ведаем, так? Ну, то бок, вось, наколькі важная гэтая падтрымка? Ну, то бок, без яе ніяк. Ну і вось па гэтых выбарах то, што я бачу, што галоўныя 2 кандыдаты, гэта Рафал Часкоўскі і Карл Наўроцкі, іх падтрымліваюць 2 галоўныя партыі Польшчы. Грамадзянская платформа, Рафал Часкоўскі, і права і справядлівасць, Карл Наўроцкі. Ну, насамрэч, так можа здавацца, што
партыі тут вялікае значэнне не маюць. Але насамрэч партыйныя структуры гэта вельмі і вельмі важна, бо прэзідэнцкая кампанія яна вельмі дынамічная. Падчас прэзідэнцкай кампаніі звычайна арганізоўваюцца шматлікія маніфестацыі, сустрэчы і гэтак далей. Таму вельмі важна мець вось гэтыя партыйныя структуры ў рэгіёнах. Гэта па-першае. Па-другое, прэзідэнцкая кампанія гэта вялікія грошы. Канешне, гэта не такія вялікія грошы, як, напрыклад, у Амерыцы, дзе выдаткуюцца проста мільярды даляраў, так? Але тут гэта таксама дзесяткі мільёнаў злотых. Дзякуючы менавіта партыям, звычайна кандыдаты маюць такія вялікія грошы на сваю кампанію. Давай максімальна коротка, чым адрозніваюцца кандыдаты. Вось, напрыклад, у мяне ўжо ёсць польскае грамадзянства, я не ведаю, за каго галасаваць. Зразумела, што я магу пайсці пачытаць праграмы кандыдату, але вось нейкі такі самы факт. Вось, напрыклад, Рафал Часкоўскі. Чаму трэба за яго галасаваць? Ну, ці можна? Вось для каго ён кандыдат? Ну, агулам, вось гэтая вялікая шасцёрка кандыдатаў, яна прадстаўляе практычна ўсю палітру палітычных партый Польшчы, так? Ад права да лева. Вось. І разважаючы наконт таго, за каго трэба галасаваць, заўсёды варта памятаць, што ва ўсіх партый іхнія погляды складаюцца з двух вялікіх частак. Так, гэта вось эканамічная частка пытанняў і так званыя пытанні светапогляду. Так, вось. І трэба шукаць нейкага балансу паміж двума гэтымі часткамі. Калі гаворка пра Рафала Часкоўскага, то бок гэта кандыдат ад грамадзянскай кааліцыі. Іхнія погляды, скажем так, ввогуле цяжка вызначыць адназначна, бо партыя, ввогуле грамадзянская кааліцыя, гэта менавіта тая палітычная сіла, якая не мае нейкай такой цвёрдай пазіцыі ў ідэалагічным плане. У іх так звычайна ўсё даволі размыта. Так? То бок, умоўна, вось да апошніх выбараў іх можна было назваць левацэнтрыстамі. Вось, бо яны некалі былі цэнтрысцкай партыяй, якая паступова, паволі накіроўвалася ў левы бок. Але вось менавіта перад выбарамі прэзідэнцкімі ў гэтым годзе яны зрабілі разварот у больш правы бок і пачалі вяртацца ў такі звычайны польскі цэнтр. Калі казаць пра Караля Наўроцкага? Гэта, канешне ж, незалежны палітык, які ідзе на выбары з падтрымкай права і справядлівасці, а права і справядлівасць з'яўляецца менавіта кансерватыўнай партыяй. Кансерватыўнай у сэнсе перадусім светапогляду. Так? То бок яны выступаюць за навуку касцёла, за абмежаванне, напрыклад, розных правоў жанчын, так? Вось, напрыклад, права на аборт. Пры гэтым у эканамічным плане права і справядлівасць гэта тыпова левая партыя. Некаторыя каментатары нават называюць іх сацыялістамі. Шымон Галоўня. Шымон Галоўня ўвогуле па сваіх поглядах вельмі блізкі да еўрапейскіх хрысціянскіх дэмакратаў, хадэкаў. То бок гэта, насамрэч, такі лайтовы, умеркаваны кансерватызм. Вось, у еўрапейскім сэнсе гэтага слова. Магдалена Бейт. Магдалена Бейт гэта ўжо левая, так, гэта ўжо левая сацыял-дэмакраты. Вось так іх можна назваць, каб было больш зразумела. То бок ліберальныя, давольна левыя погляды ў справах светапогляду, таксама левыя погляды, калі гаворка пра эканамічную частку. Славамір Мэнсон. Славамір Мэнсон гэта ўжо такая партыя, якую можна назваць в прынцыпе ультракансерватыўным. Але што цікава, увогуле погляды канфедэрацыі і праграмы канфедэрацыі гэта такі даволі цікавы экзатычны злепак вось двух частак, які насамрэч даволі цяжка з сабой спалучыць. Бо у эканамічных пытаннях яны прытрымліваюцца прынцыпаў лібертарыянства, так? То бок максімальная свабода. Пры гэтым у пытаннях светапогляду яны выступаюць за такі ультракансерватызм. Ось, вельмі моцна ў правы бок. То бок пытанні нацыяналізму, пытанні рэлігіі таксама, ось, і ў шматлікіх іншых пытаннях. Увогуле ёсць такое меркаванне, што у доўгай перспектыве такой партыі будзе даволі цяжка існаваць. Бо вось гэтыя дзве часткі з сабой спалучыць вельмі цяжка, насамрэч, так? Бо з аднаго боку, людзі, якія прытрымліваюцца лібертарыянства, яны выступаюць за максімальную асабістую свабоду. Але адначасова з гэтым гэтая партыя хоча некаторыя свабоды людзей абмежаваць.
Вось нават я бачыў меркаванне там сярод нашых гледачоў, якія яны пісалі у каментарах, так? Я памятаю, я задаў пытанне прыхільнікам Славаміра Мэнсона адносна смертнага пакарання. І вось там некаторыя гледачы пісалі, што яны вось ім падабаецца менавіта лібертарыянская частка. Пры гэтым вось гэтую частку са светапоглядам яны не падтрымліваюць. Так, то бок, ну, у доўгай перспектыве гэта можа выклікаць праблемы і можа насамрэч прывесці проста да расколу партыі. Апошні кандыдат з асноўных Адрыан Занберг. Адрыан Занберг это ўжо так моцна ўлева. Антыславамір Мэнсон. Это такі, так, антыславамір Мэнсон, можна сказаць. Насамрэч, партія разам гэта таксама такі даволі цікавы твор, бо гэта такія левакі, скажем так, умоўна так, які прадстаўляюць інтарэсы вось гэтага левага электарату перадусім вялікіх гарадоў. Вось яны ў гэтай бурбалцы сядзяць ужо даволі доўга, у прынцыпе ўсе апошнія 10 гадоў. Вось і але ў дадзены момант, вось нават судзячы па бягучай кампаніі, яны прынамсі спрабуюць звярнуцца таксама і да жыхароў меншых гарадоў і вёсак. У каго прямо зараз больш шансаў на перамогу? Ну, усе пытанні паказваюць, што на дадзены момант лідарам апытанняў з'яўляецца Рафал Часкоўскі. На другім месцы за ім знаходзіцца Караль Наўродскі. І хутчэй за ўсё, менавіта гэтыя два кандыдаты будуць у другім туры выбараў. Давай крыху пра апытанні. Наколькі ім увогуле можна давяраць? Вось іх выходзіць шмат, яны выходзяць ад розных медыяў, ад розных даследавальніцкіх інстытуцый. Там розныя лічбы бываюць. Вось наколькі ім можна верыць? Бо я чуў меркаванне некаторых палітыкаў, што ўвогуле трэба скасаваць апытанні, бо яны фармуюць мы ведаем адну краіну недалёка ад нас, дзе таксама скасавалі ўсе сацыялагічныя пытанні, і яны проста забароненыя, скажам так. Таму лепш, канешне, ў гэты бок не рухацца. А пытанне вельмі важнае. Канешне, звычайнаму чалавеку, які не цікавіцца палітыкай штодзённа. Вось у гэты перыяд перад выбарамі парой цяжка проста зразумець увогуле, што адбываецца, бо лічбы бываюць сапраўды даволі моцна рознымі. Так? Але мне таксама задавалі у каментарах шмат разоў пытанне, якім гэтым апытанням можна давяраць больш. З уласнага досведу скажу так, што я часцей за ўсё давяраю апытанням двух фірм. Гэта Ipsos і Ibris. Вось, і кампіляцыя вынікаў ад гэтых двух фірм для мяне з'яўляецца нейкім такім вызначнікам, так, які паказвае прыкладна тую падтрымку, якая сапраўды ёсць. Але заўсёды варта памятаць, што ёсць яшчэ так званая статыстычная пагрэшнасць, якая складае каля 3% звычайна пры апытаннях. Вось таму, скажем так, калі мы бачым вынік кандыдата нейкага на ўзроўні 30%, то умоўна гэта значыць, што сапраўдны вынік знаходзіцца у прамежутку паміж 33 а 27. Так гэта выглядае. Окей, а вось твой досвед, наколькі вынікі апытанняў потым супадаюць з вынікамі выбараў? Вось, ці бывае так, што ў кагосьці апытаннях, там, не ведаю, 20, а потым 50? Не, такіх памылак на шчасце не здараецца. Гэта ўжо такая вельмі сур'ёзная была памылка. Але вось, напрыклад, экзіт-полы, якія мы пабачым 18 траўня ўвечары і 1 чэрвеня таксама ўвечары, рабіць экзіт-полы будзе Ipsos. Гэта вось тая фірма, якая звычайна робіць галоўны нацыянальны экзіт-пол. І іхнія вынікі даволі добрыя. Таксама, калі будуць публікавацца вынікі экзіт-полаў, то прыкладна праз 2 гадзіны пасля таго, як зачыняцца дзверы выбарчай камісіі, мы пазнаем так званы late poll. То бок гэта будуць вынікі экзіт-полаў скарыгаваныя на падставе першых дадзеных з выбарчай камісіі. А пасля яшчэ глыбока ўначы, уже недзе бліжэй да раніцы, будзе так званы late poll. Гэта вось ужо такія будуць максімальна дакладныя лічбы. Але спадзяюся, што тым вынікам, якія мы пабачым о 21 гадзіне, можна будзе поўнасцю давяраць. Але
А тут вось варта памятаць пра статыстычную пагрэшнасць. Асабліва гэта будзе цікава ў другім туры выбараў. Бо я шмат разоў казаў у нашым падкасці, што вынік выбараў будзе вельмі збліжаны. То бок я прагназую, што розніца паміж кандыдатам, які перамог і які прайграў у другім туры складзе менш за 4%. Статыстычная пагрэшнасць звычайна складае каля 3%. То бок, калі, напрыклад, мы пабачым вынік 51-49, то гэта значыць, што канчатковы вынік будзе яшчэ неясны. Трэба будзе чакаць на лічэнне галасоў. Калі побачым у экзіт-поле такі вынік, Так. то трэба будзе чакаць. І ўсё яшчэ можа памяняцца. Окей. Дарэчы, вось. Дарэчы, цікавы факт. Прыклад з, скажем так, недалёкага мінулага. Рэферэндум па выхадзе Великабрытаніі з Еўрапейскага Саюза. Я памятаю гэты рэферэндум, і я памятаю, як выглядаў падлік галасоў. Калі я ішоў спаць увечары, то ўся Еўропа, здаецца, выдохнула з задавальненнем, бо вынікі экзіт-полаў паказвалі, што брытанцы ўсё ж такі прагаласуюць за тое, каб застацца у Еўрапейскім Саюзе. Раніцай жа, калі я прачнуўся і зайшоў у тэлефон, каб паглядзець, што адбываецца, то пасля падліка галасоў высветлілася, што ўсё ж такі ўсё наадварот. І ўсё ж такі перамаглі тыя, хто хацеў выйсці. Слухай, ну ёсць нават больш блізкі прыклад Малдова. Калі там Напрыклад, таксама. адбываўся рэферэндум таксама пра ўступленне ў Еўрапейскі Саюз, і прэзідэнцкія выбары там былі. Там таксама можна было бачыць, як мяняецца ўсё. Вось просто там. Так, таму нас дакладна чакаюць дзве цікавыя ночы. Ну, перадусім, канешне, гэта будзе 1 чэрвеня. Так, то бок ужо другі тур выбараў. Ось. І мы будзем сачыць, таму таксама памятайце, што мы арганізуем прамыя эфіры. Гэта будуць такія так званыя выбарчыя вечары, вось, дзе мы будзем абмяркоўваць у прамым эфіры вынікі выбараў. 18 траўня, 1 чэрвеня, канал зроблена ў Польшчы. Далучайцеся. Цяпер давай крыху больш пра партыі. Пра выбары больш-менш зразумела. Чаму партыі такія важныя? Ну вось, як я ўжо казаў пару хвілін таму, вельмі важна мець партыйныя структуры. Можа здавацца, што незалежны кандыдат, напрыклад, можа перамагчы. Ну і тэарэтычна, канешне, можа перамагчы, бо нішто не замінае. Так? Але менавіта ў працэсе выбараў выходзяць вось розныя моманты, дзе партыйная падтрымка вельмі важная. Гэта і структуры, гэта і актывісты, якія могуць ручкамі і ножкамі рабіць тую вялікую працу, якая робіцца падчас кампаніі, так? Ну і, канешне ж, гэта грошы. Бо без грошай, прабачце, нічога не зробіш. Але вось па-за кантэкстам выбараў. Я, як чалавек з Беларусі, не вельмі разумею ўвогуле, навошта гэтая партыя патрэбная. Ну, то бок, што яны робяць? Яны прадстаўляюць нашы інтарэсы. Окей, то бок прэзідэнт адзін ніяк. Ну, ўсё ж такі трэба памятаць, што Польшча гэта не прэзідэнцкая рэспубліка, гэта парламенцкая рэспубліка. То бок найвялікшая ўлада, яна сканцэнтраваная ў Сейме. У Сейме і ва ўрадзе. Ось. А Сейм фарміруецца падчас прамога галасавання на выбарах, дзе мы галасуем за палітычныя партыі. Вось я хацеў спытаць, якія выбары больш важныя? Парламенцкія ці прэзідэнцкія? Вось насамрэч, так, тыя людзі, якія глядзяць наш падкаст увесь час, ведаюць, што я казаў шмат разоў, што найважнейшы выбар гэта выбары ў Сейм. Бо вось менавіта ў Сейме знаходзіцца той самы цэнтр моцы, так? І Сейм мае найбольшы ўплыў на нашае з вамі жыццё. Але тыя, хто стваралі польскую палітычную сістэму і пісалі канстытуцыю, якая была прынята ў 97 годзе, падаравалі палякам вось такое вялікае шоу, якое называецца прэзідэнцкія выбары. Насамрэч, ёсць такое меркаванне, якое, напрыклад, прасоўвае вельмі моцна чалавек, пра якога я таксама шмат разоў успамінаў, гэта прафесор Антоні Дудак, это такі польскі гісторык і палітолог. Ён, напрыклад, лічыць, што трэба скасаваць прамыя прэзідэнцкія выбары ў Польшчы, што трэба ісці ў бок такой больш канцлерскай сістэмы, так, дзе на прамым галасаванні мы выбіраем Сейм, які пазней выбірае ўрад, а прэзідэнта павінен выбіраць, напрыклад, нацыянальны сход, так, то бок спалучэнне Сейму і Сенату. Але я прытрымліваюсь заўсёды меркаванне, што ўсё ж такі прамыя прэзідэнцкія выбары трэба пакінуць, бо перадусім гэта проста свята дэмакратыі. Што ўвогуле дае сяброўства ў партыі?
І ці можна мне запісацца, ці зноў трэба грамадзянства? Трэба быць грамадзянінам. Але што дае сяброўства ў партыі? Ну, насамрэч, пачуццё таго, што ты прыналежыш да нейкай партыі. Насамрэч, гэта амаль што ўсё. Нейкіх такіх відавочных бонусаў яна табе не дасць. Ну, хіба што ты хочаш рабіць палітычную кар'еру. Ну і тады так, ты можаш запісацца ў партыю, пачаць быць актывістам, паказваць сябе актыўна. І, магчыма, ў нейкі момант цябе дададуць у спіс на выбары ў Сейм, напрыклад. Окей, цікава. Цяпер блок пытанняў з розных тэм, але яны былі мне цікавыя, але яны так ці інакш звязаны з выбарамі. Як кандыдаты сумяшаюць кампанію выбарчую і працу? Бо яны ўсе працуюць. Не, ну звычайна проста беруць в отпуск. І Рафал Часкоўскі, Караль Наўроцкі, і Шымон Галоўня, яны ўсе ў отпуску. Бо давай дададзім кантэксту. Рафал Часкоўскі гэта мэр Варшавы, Караль Наўроцкі гэта шэф Інстытуту нацыянальнай памяці, ІПН, а Шымон Галоўня гэта маршал Сейму. Ну, увогуле. Окей. Ці ёсць у Польшчы? Мы некаторы час таму ўсе былі экспертамі па амерыканскай палітыцы і амерыканскім выбарам. Ці ёсць у Польшчы swing states, як у ЗША? Ну, так, насамрэч, у Польшчы выбарчая сістэма ўсё ж такі зусім іншая, так, і тут вось гэтыя рэгіёны, скажам так, за каго яны менавіта прагаласуюць, гэта не значыць так шмат, як у выбарчай сістэме ў ЗША, так. Але ёсць такія рэгіёны, дзе падчас розных выбараў яны то галасуюць на адзін бок, то крыху схіляюцца на другі бок. Ну, перадусім, канешне, найвялікшыя эмоцыі, як мне здаецца, выклікала б, калі б сістэма была падобная да амерыканскай, выклікала галасаванне ў так званым абважанку варшаўскім. Гэта паветы, якія знаходзяцца вакол Варшавы. І ў выніку паўстае такі абважанак, то бок бублік, так, варшаўскі бублік. І там людзі галасуюць раз крыху больш на ПІС, раз крыху больш на грамадзянскую кааліцыю. Падчас розных выбараў так здараецца. А ці ёсць вось такія бастыёны ці правай справядлівасці больш кансерватыўнай партыі, ці грамадзянская платформа больш ліберальнай? Ну, ёсць, канешне. Калі гаворка пра права і справядлівасць, ну, перадусім гэта ўсходнія рэгіёны, але найвялікшым бастыёнам з'яўляецца падкарпацкае ваяводства. Гэта рэгіён, дзе права і справядлівасць у парламенцкіх выбарах збірае па 60, а то і больш адсоткаў галасоў. А калі гаворка пра грамадзянскую кааліцыю, то здаецца мне, што найвялікшым бастыёнам з'яўляецца ўсё ж такі Варшава. Бо Варшава гэта найбольш прагрэсіўны горад, найбольш ліберальны горад. Ну, дарэчы, як можна сказаць, амаль што кожная сталіца. І ёсць нават такі выраз, такой, скажем так, жарцік у польскай паліталогіі, што грамадзянская кааліцыя можа на выбарах мэра Варшавы выставіць казу, і каза пераможа. А права і справядлівасць можа рабіць ўсё, што заўгодна, але не пераможа. І, дарэчы, да такіх бастыёнаў яшчэ можна дапісаць і гайнуўку. Як мы памятаем, у адным з нашых выпускаў недаўнішніх мы размаўлялі, што там, напрыклад, у другім туры выбараў прэзідэнцкіх кандыдат ад грамадзянскай кааліцыі можа сабраць нават больш за 80% галасоў. Гайнуўка — гэта рэгіён у Польшчы, дзе жыве кампактная беларуская меншасць. Так. Окей. Правакацыйнае пытанне. О, господи. Ці ёсць на польскіх выбарах фальсіфікацыі? Не, насамрэч, сябры, падчас кожных выбараў апазіцыя абвінавачвае ўрад, што там нешта рабілася не так, але ўсё ж такі фальсіфікацыі, пра якія мы можам сабе падумаць, што нехта там робіць нейкія ўбросы, ці перапісвае пратаколы, такога ў Польшчы няма. І давер да выбарчай сістэмы, ён сапраўды ўсё ж такі вялікі. І мне цяжка сабе ўзгадаць нейкі выпадак гучны, каб былі нейкія сур'ёзныя абвінавачванні, што нешта было не так. Не, выбарам у Польшчы можна давяраць. Крыху нечаканае пытанне зараз будзе, але я задам пытанне і дадам кантэкст. Ці крута быць прэзідэнтам Польшчы? Чаму ўзнікае такое пытанне? Я чытаў кніжку, якой напісала журналістка Дамініка Двубаш, польская, і яна там распавядала пра прэзідэнцтва, як увогуле жывецца ў палацы прэзідэнцкім і гэтак далей. І вось шчыра з гэтай кнігі ствараецца ўражанне, што быць прэзідэнтам Польшчы гэта, ну, ці не найгоршая прафесія на свеце праца, але адна з іх.
бо ты самотны, ты жывеш у гэтым палацу, Ну, ты, в прынцыпе, ўжо адказаў на пытанне. твоя партыя, ты сваёй партыі ўжо не патрэбны, Так, пенсія незразумела. ты з'яўляешся натарыусам, дакладна, вось, для сваёй партыі. Ну, насамрэч, так, пытанне добрае. Бо, ведаеце, з аднаго боку, быць прэзідэнтам для вось шматлікіх палітыкаў гэта нейкая мара. Так? Бо гэта, вядома, найвялікшая, найбольш высокая пасада ў Польшчы. Вышэй за цябе толькі вось, Папа. божанька, вось я хацеў сказаць. Так, але ўсё ж такі шмат хто з палітыкаў проста сапраўды марыць пра гэта. Але вось як сказаў Макс, быць прэзідэнтам гэта ўсё ж такі і перадусім гэта вялікая адказнасць. Па-другое, увогуле тваё жыццё цягам вось гэтых мінімум 5 гадоў, на якія ты становішся прэзідэнтам, гэта такая залатая клетка. Так, то бок з аднаго боку так усё файна, ты жывеш у палацы, ось, дзяржава цябе ўсім забяспечвае, ось, але з іншага боку ты ўсё больш і больш і з большай хуткасцю адклеіваешся вось ад рэчаіснасці. І, скажем так, пасля 10 гадоў у палацы мне здаецца, што чалавек адтуль выходзіць з нейкім ПТСРам просто. Вось давай на канкрэтных прыкладах. Што будзе рабіць Анджэй Дуда, як ты лічыш, пасля прэзідэнтуры? Я думаю, нам трэба паспрабаваць злавіць Анджэя Дуду, вось задаць яму гэтае пытанне. Магчыма, ён будзе даваць інтэрв'ю, падкаст зроблена ў Польшчы, але ўсё ж такі 10 гадоў ты жывеш у палацы. Ну і Анджэй Дуда яшчэ малады палітык, 50 з нечым. 50 з кавалачкам невялічкім. У яго будзе добрая пенсія. Это вельмі малады чалавек. У яго будзе добрая прэзідэнцкая пенсія, пажыццёвая. Там штосьці кшталту 18 000 брутта. Плюс ахова і офіс, нешта даюся. Ну, увогуле. Які аплачваюць. Можна у кавярнях не працаваць за ноутам і не бесіць астатніх. Вось, максімальна коротка, твоё меркаванне, што ён будзе рабіць? Ведаеш, насамрэч, гэтым пытаннем задаюцца усе каментатары ў Польшчы, бо увогуле у Польшчы прынята, што прэзідэнт у такую бягучую палітыку вельмі моцна не ўмешваецца. Так, прэзідэнты традыцыйна становяцца такімі каментатарамі палітычнымі. Бо нават можна паглядзець на розныя палітычныя праграмы ў польскіх тэлеканалах. Напрыклад, у Пальсаце ёсць нават праграма, якая называецца «Прэзідэнты і прэм'еры», дзе у якасці каментатараў прыходзяць былыя прэм'еры і былыя прэзідэнты. І вось, напрыклад, Браніслаў Камароўскі там даволі часта з'яўляецца таксама, вельмі актыўным каментатарам з'яўляецца Александр Кваснеўскі. Ну, Лех Валенса таксама, але на яго ўсе глядзяць крыху як на фрыка. Што тычыцца Анджэя Дуды? Былі розныя меркаванні. Хадзілі чуткі, што ён нібыта хоча пайсці ў спорт. Так што нават на нейкую пасаду ў міжнародным алімпійскім камітэце. Я думаю, стаць футбалістам, ну ведаеш. Футбаліста. Не, а вот якраз такі Анджэй Дуда, ён не прыхільнік футбола, але ён проста вялікі аматар лыжаў. Так, ён проста кахае лыжы, сноуборд. Ось, гэта ягоная стыхія. А футбол любіць Дональд Туск. О, мы маглі паабмяркоўваць беларускі футбол. Окей, што такое ціша выборча? Ну, выбарчая цішыня. Так, гэта рэжым, які ўводзіцца ад поўначы ў суботу перадвыбарчай, так, перадвыбарчую суботу, і доўжыцца да моманту, калі зачыняцца выбарчыя камісіі. То бок у гэты перыяд увогуле забароненая усялякая агітацыя, перадусім, публікацыя і абмяркоўванне вынікаў даследаванняў. Ось. І за гэта проста велізарныя кары. Там сотні тысяч злотых. Калі не памыляюся, ад 500 000 до мільёна. Там просто вялікія грошы, насамрэч. Таму лепш, канешне, не нарывацца. Ось. Але мы ўсе з вамі памятаем пра базарак у Твіттера. Так? А вось не памятаем. Распавядай. Вось, так. Бо у дзень галасавання увесь Твіттер, польскі Твіттер, будзе захоплены базаркам. Ось, што такое базарак? Ось, пару выпускаў таму мы ўжо распавядалі, што ушлыя інтэрнэт-карыстальнікі польскія прыдумалі спосаб, каб абысці вось гэты рэжым выбарчай цішыні. І яны публікуюць нібыта дадзеныя, якія выцякаюць з фірм, якія робяць экзіт-полы, і прыкрываюць гэта, скажем так, назвамі, такі камуфляж, так, што дадзеныя з базарку.
што там о 12 гадзіне, напрыклад, цэны на базарку такія, што пістацыя, там, то бок, вядома, права і справядлівасць, напрыклад, па 30 злотых за кілаграм, колендра, то бок, ну, вядома, КО, коаліцыя абыватэрска, напрыклад, там 28. Ось. І гэта будзе доўжыцца ўвесь дзень, але па шчырасці не асабліва давярайце гэтаму, бо часцей за ўсё гэта проста дадзеныя з неба, скажем так. Окей. І апошняе пытанне па шчырасці. Ці можа ў Польшчы адбыцца свой Трамп? Ну, конечно, можа. Ці ёсць- Нішто не ці ёсць забараняе. такі кандыдат? Ну, часта можна пабачыць, што польскім Трампам называюць Славаміра Мэнсона. Ну, і насамрэч нешта ў гэтым ёсць, у іх даволі блізкія погляды. То бок, з аднаго боку, гэта такі светапоглядавы кансерватызм, так? А з іншага боку, гэта такое лібертарыянства ў эканамічным плане. І якія шансы, давай ацэнім? Вось зараз у яго колькі там 11%. 11, 12 до 15%. То бок нават у другі тур пакуль што не трапляе. Ну, вось як мы казалі ў нашым апошнім выпуску, так што шансы Славаміра Мэнсона на другі тур яны проста значна знізіліся, і паволі можна казаць пра тое, што ўсё ж такі гэты шанец ён страціў. Окей. Гэта быў выпуск з пытаннямі-адказамі пра польскую палітыку, якія дапамогуць лепш падрыхтавацца да прэзідэнцкіх выбараў, якія, як я нагадаю, адбудуцца 18 траўня першы тур і 1 чэрвеня другі тур. Хутка мы даведаемся новага прэзідэнта Польшчы, а вы пакуль, калі ласка, падпішыцеся на нас, пастаўце падабайку і задавайце пытанні ў каментарах, калі вам хочацца яшчэ нешта даведацца, бо нас і вас, нас усіх разам чакаюць прамыя эфіры яшчэ. Бліжэйшы будзе ў сераду 14 траўня у 19:00 па Варшаве, зразумела. Вось, дзе мы абмяркуем бягучыя навіны, шансы кандыдатаў і гэтак далей. За што вы нас любіце і глядзіце. Калі вы яшчэ не падпісаныя, падпісвайцеся, падтрымлівайце нас, калі у вас ёсць магчымасць на Патрыёне і Buy Me a Coffee, і дасылайце спасылку на гэты выпуск сябрам і сяброўкаў, якія хочуць разабрацца з польскай палітыкай і зразумець нешта пра выбары. Дзякую вам. Так, сябры, сёння мы вырашылі зрабіць такое падсумаванне, скажем так, вось гэтых усіх апошніх выпускаў перадвыбарчых, бо ўжо ў наступным тыдні у нас будуць прамыя эфіры, іх будзе ўсяго 6, таму, калі ласка, абавязкова глядзіце нас. Таксама памятайце, што 11 траўня ў Лодзі будзе афлайн сустрэча з намі, дзе мы будзем запісваць адзін з дадатковых выпускаў падкасту з удзелам аўдыторыі. Таму, калі ласка, прыходзьце, будзем рады пабачыць усіх жадаючых. Ну і не забывайцеся падтрымліваць нас на Buy Me a Coffee ці Патрыёне, бо вашая падтрымка ўсё так жа застаецца галоўным падмуркам існавання нашага праекту. Дзякуем вам і да сустрэчы. Разам знаёмімся з польскай палітыкай. Пока.